Вітаю вас, шановні глядачі YouTube канала 6 ТВ Бай. Ви глядите Могилевщину гістарычную. Гэта наша серія відэалекцый і я, Алексей Бутиков. Мінулым разам мы спыніліся на такой рысе 7-8 стагоддзі нашай эры. 7 стагоддзе гэта час, калі у барацьбе з аварамі быў знішчаны племянны саюз антаў. Знікненне гэтай назвы антаў з пісьмовых крыніц можна звязаць з тым, што сам гэты саюз насіў палітычны характар. Можна меркаваць і дапускаць такое, што назву гэтаму саюзу магло даваць некае племя дамінант на гэтай тэрыторыі. Адпаведна, палітычнае знішчэнне гэтага племені магло перапыніць і само існаванне гэтага этноніма і назву гэтай палітычнай арганізацыі, племянной арганізацыі. Разгром антаў садзейнічаў таму, што пры Чарнамор'і лідарства перайшло да новай качавой дзяржавы. Гэтай дзяржавай становіцца хазарскі каганат. Вось мы бачым гэты каганат з вами вось на такой спробе рэканструкцыі тэрыторыі гэтай дзяржавы. Як бачым, хазарскі каганат валодаў вельмі вялікімі тэрыторыямі, кантраляваў тэрыторыі ад Закаўказя і да прыблізна Паволжа, да цэнтральнага Паволжа, аж да тэрыторыі старажытнай Булгарыі, на поўначы ад Азоўскага мора і да Чарнігаўшчыны, набліжаючыся да нашых тэрыторый. Існуе таксама верагоднасць, што хазары распаўсюджвалі сваю ўладу на адным з тых плямён, якія ўжо па летапісных крыніцах дакладна пражываюць на тэрыторыі Магілёўшчыны, на племя радзімічаў. І варта таксама даць храналагічныя межы існавання хазарскага каганата. Гэта 650-969 гады. Гэта якраз такі той час, который мы зараз з вами даследуем. У гэты самы час на нашых землях, на землях Беларусі, на землях Магілёўшчыны, на землях усходняй Беларусі, якая з'яўляецца цэнтрам нашай увагі у межах нашага курса, працягваецца працэс этнагенеза славян. Нагадаю, што яшчэ ў 3-5 стагоддзях працэс этнагенеза славян меў характар такога своеасаблівага сімбіёза разнастайных культур. Гэта былі культуры лесастэпавай зоны, лясной зоны, которые паміж сабою цесна судакраналіся. І у выніку гэтага судакранення паяўляецца, як мяркуюць некаторыя даследчыкі, многія, дарэчы, даследчыкі, паяўляецца такі феномен, як славянская культура, як культура, которая потым будзе прасочаная ўжо як паслядоўная славянская этнічная еднасць. Славянскія культурныя рысы гэтай еднасці потым будуць развівацца, і мы ўжо будзем фіксаваць іх у гістарычным перыядзе. Гэтая славянская этнакультурная еднасць з тэрыторыі сучаснай паўночнай Украіны, сучаснай паўднёвай Беларусі і паўднёвай Магілёўшчыны таксама распаўсюджваецца паступова на поўнач і праходзіць працэс асіміляцыі рэшткаў фінна-вугорскага і балцкага насельніцтва, якое засяляла гэтыя тэрыторыі. Працэс канчатковай асіміляцыі зацягнецца, канешне, яшчэ на стагоддзе і будзе працягвацца ў тым ліку і на працягу фарміравання на нашых землях, на землях, я маю на увазі зараз усёй Беларусі і таксама, канешне, сучаснай Літвы, Вялікага княства Літоўскага. Такім чынам, тыя працэсы, которые зараз былі запушчаны вось гэтым працэсам міграцыі і асіміляцыі з боку славянства, будзе мець доўгае гістарычнае рэха і адгукнецца, верагодна, у тым ліку і ўзнікненнем Вялікага княства Літоўскага. Акрамя вось гэтага этнагенетычнага працэсу, который мы можам зараз зафіксаваць на нашых землях, працягваецца працэс актыўнага ваеннага супрацьстаяння насельніцтва, якое пражывае на нашых тэрыторыях, на тэрыторыях усходняй Беларусі, на тэрыторыях Магілёўшчыны, з качавымі дзяржавамі. І таксама ў гэты ж самы час, хутчэй за ўсё, мы можам назіраць вялікую колькасць унутраных палітычных канфліктаў на нашых землях, пра што сведчыць вялікая колькасць гарадзішчаў, которые мы можам зафіксаваць на тэрыторыі усходняй Беларусі і ў цэлым усяго нашага рэгіёна, на ўсёй усходняй Еўропы, вось у вызначаны час. Раней я ўжо кранаў такога пытання, калі ў нас
упершыню пачынаюць узнікаць гарадзішчы, а вот росквіт будаўніцтва гарадзіч прыходзіцца менавіта на перыяд, про які мы зараз гаворым, гэта ранні жалезны век. Ну і, канешне, гарадзішчы потым ствараліся і функцыянавалі яшчэ і ў перыяд існавання старажытна-рускай дзяржавы, так званай старажытна-рускай дзяржавы, альбо дзяржавы Кіеўскай Русі. Вось я падрыхтаваў такую невялікую карту, которая паказвае нам месцы паяўлення, функцыянавання на працягу пэўнага часу гарадзішч эпохі пераважна ранняга жалезнага веку на Магілёўшчыне. Вось гэтая мапа. Так, я выбачаюся адразу за такую некаторую неахайнасць гэтай мапы. Я яе рабіў, ну, так, это на каленке, што называецца, яшчэ і дапусціў вось такую рыску, не звяртайце на яе ўвагу. Мы можам з вами зрабіць пару невялікіх высноў, калі глядзім вось на гэтую структуру размяшчэння гарадзішчаў. Калі гарадзішча ўзнікае ў месцы, которое далёка знаходзіцца ад паўнаводных рэк, сведчыць пра тое, што гэтае гарадзішча размяшчалася ў зоне далёкай ад зоны інтэнсіўнага гандлю. Гэта значыць, што яно па сутнасці як быццам бы хаваецца дзесьці як мага далей для того, каб быць незаўважным, каб быць такім патаемным, але пры гэтым надзейным сховішчам для мясцовага насельніцтва, альбо, хутчэй за ўсё, для эліты, якое прадстаўляе гэтае насельніцтва. Самі гарадзішчы па памерах вельмі невялікія. Мы часта сустракаем такую характарыстыку, што гарадзішча служыла для таго, каб у часы небяспекі хаваць у сабе, значыць, хаваць мясцовае насельніцтва навакольных земляў, але ўсё такое насельніцтва, калі яно складала некалькі соцень чалавек нават, яно вельмі шчыльна запаўняла вось гэтае гарадзішча, што стварала значныя нязручнасці для эфектыўнай абароны ад нападніка. У той час, як проста схавацца ў бліжэйшым лесе, ў балотах, которые вядомыя мясцовым і невядомыя прышлым людзям, было б нашмат больш, напэўна, лагічна. Можна таксама дапусціць меркаванне, што ўсё ж такі гарадзішчы яны служылі больш для абароны эліт, як нейкія такія вайсковыя цэнтры, цэнтры па падрыхтоўцы, цэнтры, якія дазвалялі эфектыўна супрацьстаяць падчас мясцовых унутраных канфліктаў. Ну, прыкладам такога гарадзішча можна лічыць нашу магілёўскую Змяёўку, альбо гарадзішча Нікадзімава, про якія я ўжо казаў мінулым разам. Ну і шмат іншых падобных гарадзішчаў на Магілёўшчыне, якія не знаходзяцца на буйных водных шляхах. Што ж да тых гарадзішчаў, якія ўзнікаюць ужо, уласна кажучы, на буйных водных шляхах, то іх лагічна звязваць са спробай кантроля гэтых самых водных шляхоў. Такіх гарадзішчаў, якія стаяць на берагах буйных рэк, даволі шмат таксама на Магілёўшчыне, і часта іх паяўленне, іх функцыянаванне адносяць да перыяду трошкі пазнейшага, да перыяду, які звязваецца з фарміраваннем дзяржаўнасці на нашых тэрыторыях. Ну вось у ваколіцах Магілёва я вылучу такія цікавыя, вельмі цікавыя гарадзішчы, як два гарадзішчы ранняга жалезнага века, альбо, магчыма, эпоху ранняй Кіеўскай Русі у вёсцы Калясішча. Гэта на супрацьлеглы бок ад Палыкавіч. Там ёсць яшчэ адзін даволі цікавы аб'ект, я нават не ведаю, як яго правільна назваць. Гэта такое згрувашчванне велізарных камянёў са слядамі, магчыма, нават ручной абработкі. І гэтае месца, напэўна, мы даследуем у якой-небудзь з нашых наступных праграм. Мы спрабавалі гэтае месца трошачкі так прааналізаваць у свой час. Некалькі гадоў таму ездзілі туды ў невялікую экспедыцыю з супрацоўнікамі музея гісторыі Магілёва і з сябрамі нашымі. У выніку мы не знайшлі пераканаўчых слядоў дзейнасці чалавека, але месца ўсё роўна пакінула некалькі загадак, магчыма, што мы яшчэ яго праведаем. Ну, альбо вось таксама яшчэ такая цэлая серыя гарадзішчаў у ваколіцах вёскі Дашкаўка, якія таксама маглі выступаць нейкім такім кантрольным пунктам на гэтай тэрыторыі. Што цікава, вось гэтыя гарадзішчы там у Дашкаўцы, у Калясішчах, яны функцыянавалі практычна адначасова. То бок незразумела, навошта было неабходна, каб існавалі два гарадзішча практычна праз 100 метраў адно ад другога. А вырашыць гэтае пытанне складана, таму што сістэматычных раскопак на гэтых гарадзішчах не праводзілася, а наогул вось усяго гэтага комплекса гарадзішчаў, которые вы бачыце, раскапаных, сістэмна раскапаных адзінкі.
Ну, ёсць яшчэ над чым працаваць нашым даследчыкам, тым больш, што ў горадзе Магілёве функцыянуе цэлая кафедра археалогіі. Будзем спадзявацца, што далейшыя адкрыцці будуць для нас вельмі карыснымі, будуць нам раскрываць гісторыю нашага рэгіёна больш поўна. Ну і мы, пакуль у нас няма канкрэтных археалагічных дадзеных, вялікай колькасці археалагічных дадзеных на гэты конт і на конт працэсу, які адбываліся на Магілёўшчыне ў гэты час, мы лагічна, што павінны абапірацца зараз на тыя пісьмовыя крыніцы, якія паяўляюцца, якія толькі паяўляюцца ў гэты час. Таксама логіка падказвае, што самы час было б распавесці пра паяўленне на Магілёўшчыне першых вядомых нам па летапісных крыніцах племянных саюзаў. Дык вось, ёсць спакуса меркаваць, што цяпер ужо паявілася пісьмовая традыцыя на нашых землях, і можна ўжо было б крочыць вось у гэты гістарычны перыяд, расказваць пра племёны дрыгавічоў, радзімічоў, крывічоў на нашых землях, расказваць пра першыя даты паяўлення тых жа самых радзімічаў на старонках летапісу і абапірацца канкрэтна на аповесць мінулых часоў, але тут трэба зрабіць адну вельмі сур'ёзную заўвагу. Справа ў тым, што тыя летапісныя звесткі, на якія хацелася б нам абапірацца, яны ўсе зводзяцца да адной крыніцы. І гэтая крыніца зараз востра палемізуецца. Гэтай крыніцай з'яўляецца так званая аповесць мінулых часоў. І мы дазволім сабе некаторы агляд асноўных тэорый таго, як варта зараз успрымаць гэтую крыніцу. Ну, а калі б мы проста зараз з вамі следавалі за аповесцю мінулых часоў, то мы б маглі зараз сказаць, што у гэты час, пра который мы гаворым, упершыню паяўляюцца першыя летапісныя звесткі пра нашы землі. Так, напрыклад, у 885 годзе кіеўскі князь Алег атрымаў уладу над племенем радзімічаў, якое характарызуецца ў аповесці мінулых часоў як племя, якое прыйшло следам за сваім правадыром па імені Радзім. Ад імені Радзіма, уласна, пашла і назва гэтага племені радзімічаў. І радзімічы прыйшлі з польскіх земель, з земель ляхаў, як сказано ў летапісе, і аселі пасажы. Але вось і паўстае перад намі такая сур'ёзная праблема з першакрыніцай, што сабой уяўляе аповесць мінулых часоў. Такім чынам звернемся зараз з вамі да гэтай крыніцы. Вось, напрыклад, адна са старонак аповесці мінулых часоў. Гэта радзівілаўскі летапіс, адзіны, который быў багата ілюстраваны. У вывучэнні гэтага дакумента, у вывучэнні гэтай крыніцы можна вызначыць некалькі гістарычных этапаў. Яны нам гэтыя этапы важныя. Першы перыяд у вывучэнні аповесці – гэта перыяд ад старажытнасці і да 19 стагоддзя уключна, калі тэкст аповесці ўспрымаўся некрытычна. У выніку гэтага некрытычнага ўспрыняцця тэксту аповесці мы аўтаматычна сталі носьбітамі інфармацыі, которая змяшчаецца ў аповесці, і гэтая інфармацыя зноўку аўтаматычна, натуральным чынам перайшла ў навуковыя крыніцы, перайшла ў навуковыя даследаванні, перайшла ў падручнікі, у тым ліку ў школьныя падручнікі. Пагэтаму зараз мы з вамі вывучаем тыя самыя плямёны радзімічаў, крывічаў, дрыгавічаў, вывучаем даты заснавання гарадоў, дату заснавання Полацка. І вось гэтае некрытычнае перанясенне звестак з аповесці мінулых часоў у сучасную навуку, яно выклікае вялікія праблемы і зараз. Другі этап у вывучэнні аповесці мінулых часоў можна звязаць з дзейнасцю такога знакамітага даследчыка, як Алексей Шахматаў. Гэта пачатак 20-го стагоддзя, да 1920 года. Акадэмік Алексей Шахматаў выявіў, што аповесць мінулых часоў у сваёй сукупнасці, у тых помніках, которые мы ведаем зараз, а гэта вялікая колькасць розных помнікаў, напісаных у розных рэгіёнах у розны час, і ў сваёй аснове гэты комплекс меў тэкст запісаны ў 1030-х годах. Такім чынам, 1030-е гады – гэта тая храналагічная рыса, пасля которой можна казаць пра гістарычнасць тых падзей, якія зафіксаваныя ў аповесці мінулых часоў. Ну і яшчэ адна характэрная рыса вось гэтага першапачатковага тэксту летапісу аповесці мінулых часоў – гэта тое, што ў сваіх
першых ранніх варыянтах ён наогул не меў ніякіх пагадавых даціровак. Гэта быў проста суцэльны тэкст, не падзелены на такія канкрэтныя гады, якія мы зараз з вами ведаем, фіксуем. Трэці этап – гэта савецкі перыяд, які цяжка назваць таксама крытычным. А вось сапраўдны бум у вывучэнні аповесці мінулых часоў здарыўся на працягу апошніх 20 гадоў. Колькасць рэвалюцыйных, рэвізіянісцкіх, новых па метадалогіі пошуку даследаванняў зараз вельмі вялікая, канцэнтрацыя новай інфармацыі зноўку вельмі высокая і па-новаму раскрывае для нас тую фактычную інфармацыю, которую нясе ў сабе аповесць мінулых часоў. І яна аказваецца настолькі супярэчлівай, што мы цяпер можам ставіць пад сумненне тыя высновы, тыя конкретные даты, на которые абапіраліся на працягу доўгага часу. Якімі сталі вынікі даследавання аповесці мінулых часоў за апошнія пару дзесяцігоддзяў? Ну, вынік першы. Гістарычныя звесткі пра перыяд, які папярэднічае 1030 гадам, варта ўспрымаць як верагодна недаставерныя. Альбо як недаставерныя ў выпадку, калі яны не маюць іншых пацвярджэнняў з іншых крыніц. І яшчэ я хацеў бы выдзеліць адну выснову, которую зрабіў расійскі сучасны даследчык, якога завуць Ігор Данілеўскі. Я нават зараз параю адзін канкрэтны матэрыял. Гэта ролик на канале «Прошлое», гістарычны часопіс, дзе Ігор Данілеўскі даволі падрабязна і вельмі аргументавана тлумачыць сваю інтэрпрэтацыю аповесці мінулых часоў. Вось гэты ролик, вось так ён выглядае. Ну, па вашых просьбах скіну спасылку яшчэ на YouTube. І раю пазнаёміцца з яго аргументацыяй, а ў кароткім пераказе патлумачу, што пра аповесць мінулых часоў заключае дадзены даследчык. Ён выдзяляе такое важное паняцце, як мэта дадзенага дакумента. Ну і таксама забегу наперад, як бы невялікі спойлер да вось гэтага ролика, які я рэкамендую. Аповесць мінулых часоў – гэта не зусім верная інтэрпрэтацыя назвы дадзенага твору. Нават гэта пазнейшая назва, которая не належала першапачатковаму аўтару, а появілася потым ужо ў 12 стагоддзі. Аповесць мінулых часоў варта было бы на сучаснай мове перадаваць не як аповесць мінулых часоў у тым сэнсе, што гэта часы, которые мінулі, як хроніка. Нет, а аповесць мінулых часоў надо перакладаць, зараз перадаваць як аповесць апошніх часоў. Я зачытаю гэтую інтэрпрэтацыю, которую дае Ігор Данілеўскі. Мэты напісання аповесці, яна нам шмат што скажа. Галоўная мэта напісання летапіса – гэта стварэнне своеасаблівага дакумента, які будзе фігураваць на страшным судзе. Ён быў арыентаваны на калектыўнае і індывідуальнае выратаванне і выконваў важнейшую сацыяльную функцыю летапісу. Фіксацыю маральных адзнак галоўных асобаў гістарычнай драмы, што разгарнулася на богаабранай рускай зямлі, якая відавочна прэтэндуе зрабіцца цэнтрам выратавання чалавецтва на страшным судзе. Такім чынам, мэтай напісання аповесці мінулых часоў, так званай аповесці мінулых часоў, было тлумачэнне, якім чынам чалавецтва вось у гэтым канкрэтна гістарычным рэгіёне на тэрыторыі тагачаснай Русі прыйшло да таго этапу, на якім яно знаходзіцца, а гэта этап перад самым страшным судом, што было ў гісторыі гэтага народа зроблена добра, што дрэнна, і, уласна кажучы, з якім маральным багажом гэты народ падыходзіць да страшнага суда. Гэта эсхаталагічнае апісанне, эсхаталагічны твор, мэта якога была больш маралізатарская, чым гістарыяграфічная. Ну, які аргумент тут прыводзіцца, канешне, пра гэта трэба глядзець асобна. У асноўных рысах такой аргументацыі з'яўляецца вось што. Практычна ўся аповесць мінулых часоў – гэта парафраз Бібліі. То бок, праз біблейскія вядомыя свайму сучаснаму чытачу матывы і тэмы аўтар аповесці імкнуўся перадаць
якім чынам трэба ацэньваць тыя падзеі, якія адбываюцца на сучасных землях, на землях сучасных пісьменніку. Гэта першае. Ну і такі, напрыклад, элемент, чаму Кіеў названы ў аповесці мінулых часоў як маці гарадоў рускіх. Гэта звязана з тым, што маці гарадоў гэта па сутнасці калька са слова метраполія. Ну, мацер поліс, матер поліс, маці ўсіх гарадоў. Метраполія гэта галоўны горад імперіі. Адпаведна, Кіеў вызначаецца ў гэтым летапісе як горад роўны Рыму, Канстанцінопалю, які прэтэндуе на такое цэнтральнае размяшчэнне на мапе сусвету, на мапе хрысціянскага свету. Адпаведна, ад лёсу гэтага горада залежыць шмат у чым і лёс усяго хрысціянства. І ёсць яшчэ адзін цікавы момант, чаму аповесць мінулых часоў узнікае менавіта ў гэты час, у 1030-е гады. Гэта звязана з тым, што у 1000-е гады, у 1000-е і 1030-е гады вельмі абвастрыліся эсхаталагічныя перажыванні мясцовага насельніцтва. Наогул, у хрысціянскім свеце панавала такое меркаванне, што Ісус Христос, пасля таго, як Ён уваскрос, то на пэўны час Ён спусціўся ў пекла, дзе перамог д'ябла і закаваў яго. Закаваны ён будзе на 1000 гадоў. Пра гэта гаворыцца ў такім апакрыфічным тэксце, як адкрыццё Мефодія Патарскага. Сыходзячы з гэтага падання, хрысціяне гэтага часу масава, калектыўна перажывалі магчымы прыход антихрыста, который мог здарыцца прыблізна ў 1000 годзе нашай эры, але некаторыя даследчыкі таго часу прыйшлі да высновы, што адлічваць прыход антихрыста трэба не з нулявога года, а з 33-го года нашай эры, адпаведна з часу, калі Христос быў распяты. І лічылі, што неабходна чакаць антихрыста ўжо літаральна ў 1030-е гады, ў 1033 годзе. Ён мог паявіцца на свет, а апанаваць усім чалавецтвам ён мог ужо дзесьці там праз некалькі гадоў. То не дзіўна, што менавіта ў гэты самы час, у 1030-е гады, акрамя паяўлення летапіснага зводу, які дасць пачатак аповесці мінулых часоў, у Киеве, напрыклад, паяўляюцца такія значныя аб'екты, значныя хрысціянскія рэлігійныя аб'екты, як Залатыя вароты і Сафійскі сабор. Ну і абмяркоўваючы тэму датировки, которая довольно проблемная для аповесці мінулых часоў, давайте з вами звернем увагу вось на такую табліцу, падрыхтаваную адным з даследчыкаў, дзе мы побачым, ну, скажем, як мінімум дзіўны характар датировак, выкарыстаных у аповесці. Вось што заўважылі даследчыкі. Гэтыя датировкі маюць хутчэй сімвалічны характар, чым могуць даваць нам нейкую канкрэтную дакументальную інфармацыю. Зверніце ўвагу, калі ўзяць дату закладкі Сафійскага сабора ў Новгарадзе, то адняўшы 3 помноженное на 3 ад гэтай даты, мы атрымаем дзень нараджэння аднаго з князёў, які прадстаўляе сямейства Ярослава Мудрага, Мсціслава Владзіміровича, а потым чарга нараджэнняў наступных князёў будзе таксама роўная дыстанцыі ў 3 гады. Бачыце, тут мінус 3, мінус 3, мінус 3, мінус 3, мы ўсіх астатніх князёў тут бачым народжанымі. І тое ж самае адносна даты іх смерці. Дата смерці Ярослава Мудрага 3 гады помноженное на 3 ад даты закладкі Сафійскага сабора, і наступныя смерці пайшлі зноўку з той жа самай дыстанцыі. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што датіроўка была звязана хутчэй за ўсё не з дакументалістыкай, а з нумералогіяй у гэты час. Ну і такія ж самыя прэтэнзіі прад'яўляюцца да многіх іншых дат, которые привязаны до нейкіх ключавых, а далей, акрамя гэтых ключавых, раскіданы даволі адвольна па аповесці. Ёсць таксама адно навейшае, зусім новае даследаванне. Яно выйшла ў свет у 2015 годзе. Аўтарам яго з'яўляецца украінскі даследчык Алексей Талачко, і называецца гэты дакумент «Очерки начальной Руси». Вось гэтая кніга. Я таксама рэкамендую пазнаёміцца з гэтым тэкстам. Напісана даволі проста, вельмі даступнай мовай.
Алексей Толачко прапанаваў наогул новы рэвалюцыйны падыход да ранняй гістарыяграфіі. Ён прапанаваў наогул адмовіцца ад аповесці мінулых часоў. У такім выпадку мы зноўку апынаемся ў рэчышчы протагісторыяй, і асноўныя крыніцы, на которые мы можам абапірацца для того, каб апісаць нашы землі, гэта будуць візантыйскія, еўрапейскія і арабскія крыніцы. Яны зноўку апісваюць нас шырока, без канкрэтнай лакалізацыі тых месцаў, дзе зараз знаходзіцца Магілёўшчына, дзе зараз знаходзіцца ўсходняя Еўропа, і паспрабуем прайсці такім каротенькім шляхам па гісторыі старажытнай Русі, як яна фіксуецца у старажытных замежных крыніцах, і мы атрымаем такую інфармацыю, што першая ўзгадка таямнічага народа, які называецца Русь, адносіцца да 839 года. У гэты час гэты народ узгадваецца ў так званых бертынскіх аналах. Вось тэкст гэтай узгадкі, на рускай мове я знайшоў. У гэтым дакуменце сказана, што да караля франкаў прыбыла пасольства з Візантыі, і разам з сабой візантыйцы ўзялі нейкіх людзей, якія казалі, што іх, то бок іх народ, называюць Рос, што іх кароль, якога завуць Хакан, адправіў іх да візантыйцаў дзеля сяброўства. Візантыйскі імператар прасіў імператара франкаў, каб гэтыя людзі вярнуліся ў свае землі праз яго тэрыторыю, бо шлях, якім яны прыбылі ў Канстанцінополь, ішоў праз жахлівыя варварскія мясціны. Пасля даследаванняў імператар франкаў даведаўся, што гэтыя людзі паходзяць з народа свеонаў, і вырашыў, што яны з'яўляюцца, хутчэй за ўсё, разведчыкамі ў гэтай краіне, як і ў Канстанцінопалі, чым шукальнікамі сяброўства. Тут мы бачым даволі характэрную мадэль паводзінаў, якую мы потым будзем прасочваць практычна на працягу ўсёй ранняй гісторыі русаў. Так, і што ж сабой уяўляла Русь пісьмовых крыніц гэтага часу? Сыходзячы з візантыйскіх, еўрапейскіх, арабскіх тэкстаў, мы можам, нават калі абапірацца і на аповесць мінулых часоў, дзе пряма сказана, што Русь прыйшла з-за моря, мы можам прыйсці да высновы, што Русь – гэта нарманскі, скандынаўскі народ, і іх этнонім даследчыкі звязваюць з пэўным перыядам, калі скандынавы гэтага гатунку, што называецца, пражылі пэўны час у цесным кантакце з фінскім насельніцтвам. Пра гэта сведчыць той факт, што сам па сабе этнонім Русь не мае скандынаўскай інтэрпрэтацыі, хаця адначасова існуюць падобныя фінскія назвы, племянныя назвы, напрыклад, Чудзь, Весь і іншыя, дзе ёсць гэты характэрны мяккі знак на канцы. З якога слова магло пайсці слова Русь, лічыцца, шмат версій, але пераважна схіляюцца да версіі, што этнонім гэты звязаны за словам руотсі, якое магло азначаць грыбную каманду на судне. Нібыта, вось гэтыя шукальнікі прыгодаў, падарожнікі аб'ядноўваліся ў такія грыбныя каманды, ператвараючыся ў залежнасці ад абставін у гандляроў, пытлівых такіх разведчыкаў. А у залежнасці ад сітуацыі гэтыя гандляры маглі хутка ператварыцца ў банду разбойнікаў, рабаўнікоў. Але таксама, канешне, трэба улічваць, што пачынаючы з 18 стагоддзя аспрэчваецца нарманскі характар такой з'явы, як вось гэтая першасная летапісная, яшчэ называюць Русь. Русь як народ, які пачынае панаваць у 8-9 стагоддзях, хутчэй у 9-10 стагоддзях ва ўсходняй Еўропе і дасць пачатак потым новай дзяржаве, рускай дзяржаве, то трэба ўлічваць, што гэты нарманскі кампанент аспрэчваецца, але гэтае аспрэчванне, яно звязанае было не столькі з знаходкай нейкіх новых крыніц, з новай інтэрпрэтацыяй дадзеных, наадварот, новых дадзеных не паяўлялася. Інтэрпрэтацыя першапачатковая, яна нікуды не дзелася, інтэрпрэтацыя даволі простая. Мы чытаем першыя тэксты і бачым, што гэтых людзей называюць усюды нарманамі. Толькі потым паяўляюцца людзі, якія называюць себе русамі таксама і маюць ужо славянскае імя, то бок это ўжо па сутнасці альбо славянізаваныя нарманы, альбо гэта славяне, которые ўвайшлі у гэтую страту, у гэты слой, у гэтую цэласнасць, еднасць людзей, якія называлі сябе русамі.
Ну, такую паслядоўнасць мы можам заўважыць. Што ж да крытыкі нарманісцкай тэорыі, крытыкі таго, што нарманы сталі нейкім дзяржаватворчым этнасам, кампанентам на нашых землях, то гэтая крытыка часцей за ўсё мае супольнае не з дакументамі, не з гістарычнымі крыніцамі і гістарычнымі метадалогіямі, а з патрыятычным пачуццём, ну і фактычна больш ні з чым. Так, ну а калі ж мы вернемся ў навуковае рэчышча, то мы пабачым наступны працэс. У канцы 8-га, пачатку 9-га стагоддзяў скандынаўскія народы актывізуюцца па ўсіх абшарах Еўропы, не толькі ва ўсходняй Еўропы, але у іх адбываецца такое дзяленне рэгіянальнае, раянірванне, можна сказаць. Заходнія нарманы арыентуюцца на Англію, датчане таксама, паўднёвыя нарманы арыентуюцца на Англію, на Францыю, усходнія нарманы, які пражываюць на тэрыторыі сучаснай Швецыі прыблізна, яны арыентуюцца на ўсходнюю Еўропу. Вектар іх актыўнасці гэта Падняпроўе і Паволжа. Вось гэтыя ўсходнія нарманы, яны і будуць той самай Руссю з пісьмовых і летапісных крыніц. Такім чынам, спачатку яны доўгі час кантактавалі з фінскімі народамі. Адбывалася гэта, гледзячы па ўсім, на тэрыторыі паўночнай усходняй Еўропы. Потым яны паступова ўключаюць у кола сваіх кантактаў і славянскае насельніцтва. Рэгіён іх пранікнення ахарактарызаваны прыблізна двума галоўнымі воднымі шляхамі, якія тут мы ведаем. Гэта дняпроўскі і волжскі гандлёвыя шляхі. Даследчык Аляксей Талачко мяркуе, што Русь гэтага часу гэта была своеасаблівая гандлёвая карпорацыя, якая манапалізавала гандаль з арабамі і забяспечыла поток арабскіх манет у Еўропу і ў Візантыю. Два шляхі, Паволжа і Падняпроўе, адзін звязваў вось гэтую Русь як карпорацыю з арабскім светам, другі звязваў з візантыйскім светам. Такім чынам, першы складовы чыннік іх эканомікі гэта арабская манета, а другі чыннік іх эканомікі, другая складовая частка іх эканомікі гэта гандаль рабамі. І як мяркуе даследчык, як мяркуе Аляксей Талачко, паступова гэтая карпорацыя гандляроў-рабаўнікоў запусціла працэсы дзяржаваўтварэння, у выніку чаго паявіцца ўжо Русь як дзяржава. У гэтыя дзяржаватворчыя працэсы былі ўцягненыя і тыя плямёны, которые пражывалі на нашых тэрыторыях, у прыватнасці плямёны, якія рэгіструюцца у пазнейшы час рэгіструюцца на тэрыторыі Магілёўшчыны, але пражывалі і ў гэты час, гледзячы па археалагічных дадзенах, крывічы, радзімічы і дрыгавічы таксама, альбо дрэгавічы, таксама былі ўключаныя ў арбіту інтарэсаў вось гэтай карпорацыі, а потым дзяржавы. Магілёўшчына адносна іншых рэгіёнаў Беларусі мае такі адметны характар. Тут па сутнасці сустракаюцца ўсе вось гэтыя тры ключавыя племені, которые потым далі пачатак беларускаму этнасу. Што сведчыць пра гэтае ўключэнне гэтых плямёнаў у агульную арбіту інтарэсаў першай рускай дзяржавы, калі можна так назваць, то пра гэта сведчыць рэгістрацыя гэтых плямёнаў у складзе войска Алега падчас яго паходу на Канстанцінополь у 907 годзе. Потым, дазволім сабе все ж такі зноўку згадаць аповесць мінулых часоў. Потым радзімічы будуць вядомыя тым, што яны паспрабавалі пазбавіцца ад улады кіеўскіх князёў, ад улады вось гэтай самай Русі. Раз яны паспрабавалі пазбавіцца ад гэтай улады, значыць, все ж такі быў нейкі элемент прыгнёту, быў нейкі элемент дамінавання Русі над астатнімі плямёнамі, нейкі момант вось такога дамінавання. Радзімічы вырашылі, што яны больш не будуць даваць даніну кіеўскаму князю, а даніна гэта так званы прывоз, за які кіеўскі князь дазваляў мясцовым плямёнам мець свайго ўласнага князя, не адпраўленага сюды з Кіева, а ўласна свайго родзіча. Дык вось яны адмовіліся даваць даніну Кіеву, і ў 984 годзе
кіеўскі князь Владзімир Святаславіч адправіў сюды свайго вояводу, якога звалі Воўчы Хвост, які разбіў радзімічаў і зноўку далучыў іх да кіеўскай Русі. І адбылося гэта ўсё на рацэ Пішчань у ваколіцах горада Прапойск, Прапошаск, гэта сучасны Слаўгарад. То да дрыгавічоў і крывічоў, то дрыгавічы узгадваюцца потым яшчэ ў Канстанціна Парфіра Роднага, як племя, якое было падпарадкаванае Русі. Ну, а крывічы таксама сустракаюцца ў пераліку тых плямёнаў, которые разам з Руссю нападала на Канстанцінополь. І пра крывічоў ёсць даволі вялікая колькасць розных звестак і матэрыялаў. Крывічы гэта, напэўна, найбольш буйное племя з усіх пералічаных. Яно дзеліцца на 3 адгалінаванні. Гэта паўночныя крывічы, якія далі пачатак наўгародцам і пскавічам. Гэта паўднёвыя крывічы, палачане, віцябляне, магчыма, што магілёўцы. Гэта усходнія крывічы, смаляне, мсціслаўцы і, магчыма, зноўку таксама магілёўцы. Ну і пакуль што я на гэтым спынюся. Глядзіце нас, глядзіце нашу праграму, каментуйце, задавайце свае пытанні. Дзякуй вялікі за ўвагу. З вами быў Алексей Бутюкоў. Усяго вам добрага.